Цэнзура у Беларусі, падобна, вырашыла пайсці на новы ўзровень. Абноўлены так званы чорны спіс выканаўцаў, чые песні не тое што нельга ставіць на радыё, але нават нельга выконваць пад іх мінусоўку і з мікрафонам у бары. Паводле інфармацыі інтэрнэт-парталу CityDog, які атрымаў копію спісу забароненых артыстаў, забаранілі для выканання ў караоке песні 160 артыстаў, сярод якіх і беларускія, расійскія, украінскія, таксама сусветныя зоркі. Забаранілі не толькі тых, хто адкрыта крытыкаваў улады альбо вайну супраць Украіны, але і тых, чыя так званая віна застаецца загадкай. Дакумент, як сцвярджаюць крыніцы выдання, разаслалі праз структуры ўпраўлення культуры. Пры гэтым складалі яго відавочна абы-як, у пераліку гурты, якіх не існуе, і шматлікія памылкі. Легендарны НРМ ператварылі ў НРН, а Лінкін парк запісалі як Лінкальн парк. Пад забаронай Макс Корж, Би-2, Крамбабуля, Лэдзі Гага, Рамштайн, Верка Сярдзючка, Дай дарогу і дзесяткі іншых. І ўласна прадстаўнік аднаго з забароненых гуртоў «Дай дарогу» Юры Стырскі, зорка ў нашым эфіры. Спадар Юры, добры вечар. Вітаем вас. Вітаю, так, вас. Нічога страшнага, же я там буду на расійскай мове размаўляць, Ну, добра? Вядома, як Потому что атрымаецца, тут мне спадар Юрый. там то уж нужно это, польскую цягнуць, і трохі бывает. Мы тут хацелі таксама у вас перадусім распытаць, як вам гэта навіна, адчуваеце, што гэта чарговы знак якасці? Так, тым больш, што, Так разумееце, мне у ўсё уже- агульным спісе з мне Лэдзі Галькай. Так, мне все уже написали и поздравили с этим статусом. Я не удивлен, потому что там уже признали все соцсети у меня. И, ну, то есть это, ну, такая стратегия режима, и это довольно все предсказуемо. Добра, калі Если они можна, уже сами себя садят, ну, там, то есть, ну, как-то надо отрабатывать эти деньги. Калі можна зразумець, што ў спісе артысты, якія патэнцыйна лічыліся для рэжыму небяспечнымі ці выказваліся неяк там супраць вайны, супраць улады, то вось сусветныя зоркі Ледзі Гага, так, Рамштайн, як яны туды патрапілі? Гэта нейкае бачанне варожасці ў заходняй культуры агулам, на вашу думку? Я сам не понимаю. Для меня это загадка. Возможно, это какие-то. Откуда это? Как это? То есть у вас есть какие-то объяснения? Потому что у меня, ну, так, я затрудняюсь даже ответить. Возможно, это какой-то юмор, это какой-то курьез, шутка. Или там они вот печатали и думают, там, наверное, это белорусские гурты. Ну и такие. Чаму б не, так? Ну, Чаму б почему не бы нет, забараніць? На ну. усялякі выпадак Где-то мы забаронім. такое слышали, да. Возможно, с Минска, там, ну, от Сляхович. Ну, добра, але ведаеце, самыя па сабе спевы, вось мы таксама задаваліся пытаннем сабе ў рэдакцыі, навошта гэта рабіць. Адна справа, што там, ведаеце, на радыё забараняюць, каб у публічнай прасторы нешта гучала. Другая справа, у караоке барах, ну, людзі прыходзяць сваёй кампаніяй адзначыць там, не ведаю, народзіны, нейкае свята. І ім будуць яшчэ дыктаваць нейкія чыноўнікі, што яны маюць спяваць у гэтых караоке барах. Ну это ж ужо воля абсурд. Ну, тут такая история, что я вот, да, повторюсь, что они, то есть эта система так построена, что они уже сами себя как бы съедают, и нужно что-то делать, деньги отрабатывать. Вот у них в 2020 году до 20, там, я не знаю, еще можно, конечно, работать и работать. Вот, и получается, каким-то образом нужно отрабатывать эти деньги. Ну, я так думаю, что все уже пересажены, и уже нужно кого-то дальше садить. И, возможно, это будет сопутствовать тому, что там какие-то новые дела можно заводить, там кто-то кого-то куда-то спел, посадили. Ну, все довольно очевидно и понятно, куда это все идет. Но. А чаго чакаюць ад айчынных артыстаў, якія засталіся яшчэ ў Беларусі, якія трапілі ў той спіс, бо там былі тыя? Извиняюсь, я. Или, возможно, это какая-то рекламная кампания от сестр Груздевых, или там пропиарить А тем каб іх самым. спявалі. Да, тем самым пропиарить, не знаю, Солодуху, может, у него рейтинг подымется, коль там прижмут других, значит, как-то нужно восполнять. Ну, в общем, для меня это, да, Ну, немного. вось уласна, а што рабіць з тым, хто застаўся ў Беларусі і тэарэтычна трапляў на радыё, на тэлебачанне? Былі такія артысты, як, напрыклад, Саша Нема і Скуя Абалян, якія заўжды зоркі ўсіх эфіраў. А Не им, памятаю, им каб яны дозволяют, не? І яны трапілі ў гэты спіс. І А, трапілі тоже, да? І цікава, што не памятаю, каб яны крытычна неяк Суд падаваць. выказваліся. То што цяпер чакаецца ад Это беларускіх? такой круг замыкающий. Они подают в суд, у судей опять же появляется работа у этих прокуроров, всех они начинают разбираться со всеми этими делами. Але чакайце, чаго чакаюць цяпер ад такіх артыстаў? То бок уже недастаткова не выказвацца, а трэба дэманстраваць лаяльнасць, каб не трапіцца пад забарону ў Беларусі. Ну так, а у них, по-моему, и нет выбора какого-то. Они или попадают в список, ну, то есть их признают, ну и ну, остается только, на самом деле, помолчать или там быть более лояльным, сказать, что да, мы согласны на ваши условия. И там же выбора нету. Ну. Ведаеце, спадар Юрый, вось мне згадваецца такая гісторыя яшчэ з часу савецкай цэнзуры. Даследчыкі беларускай культуры сцвярджаюць, што савецкія ўлады вельмі не любілі, калі нейкія беларускія гурты, народныя ансамблі выконвалі нейкія спевы з дудой. Бо дуда — гэта вось такі Да еще и на беларускай мове, так, так. гэта такі інструмент, які кліча ў бой, так, і такі уздымае эмоцыі ў людзей баявыя. Ведаю, што таксама вашыя песні, я вас не раз таксама бачыў у Варшаве, як людзі іх выконвалі, як выконвалі разам з вамі, падпявалі, наколькі ў людзей уздымаецца такі вось нейкі бадзёры, рэзкі настрой. А ведаем, што ад такіх эмоцыяў таксама могуць быць і нейкія дзеянні. Можа быць, тут ёсць такі лагічны ланцужок, такі складаны Ну, не і доўгі. Не без того. Бо тут ну, смотря якія гурты, так, еще раз. Ну, то есть Стыльского забараніць, ну, это, мне кажется, долг там каждого ідэолага. Идеолога, так. Вот. Ну, а какие-то другие гурты, якія тоже там патрапілі в эти списы, и для меня это, ну, это что-то нечто. Ну, ты Линкин Парк, там еще какие. Ну, то есть они могли бы зарабатывать на этом деньги, привозя их, скажем, там на эти арены все, ну, как и было раньше. Вот. Но, возможно, они на штрафах больше заработают. А ці мяняецца ваше асабістае ўспрыманне творчасці, калі вось у Беларусі спрабуюць выкрэсліць адусюль, нават з забаўляльных установаў, нават з караоке, бо вы ўжо не ўпершыню ў чорных спісах? И еще раз, какой Ці мяняецца ваше ўспрыняцце ўласнай Какие вопросы? Нет, они творчасці? меня только вдохновляют, ну, тем самым. Ну, привет, ребята, ну, классно у вас получается. Ну, это, на самом деле, это нонсенс какой-то. Это идет уже в какой-то фантастический такое русло, которое только схоже с такими писателями, как Оруэлл и, там, и подобными. Это какой-то апокалипсис надвигается. Ну, мне тяжело представить, что будет дальше с нашей культурой. Вось мы таксама задавалі сёння пытанне ў чаце нашай YouTube трансляцыі: навошта рэжым цэнзуруе караоке? Чатыры варыянты адказу, я прачытаю, якія ёсць вынікі ад нашых гледачоў. Першы варыянт адказу: баіцца спеўных сходаў, 30%, хоча ўсё Ну, кантраляваць, лагічна. 13%, каб прымусіць спяваць песні Ганны Сялук, 14%, і ўсё разам, 43%. Спадар Юры, вось цяпер у жывым эфіры я ведаю, што у вас шмат фанатаў унутры Беларусі, людзі, якія нас глядзяць. Што б вы маглі ім сказаць, вось людзям, якім забараняюць слухаць вашу творчасць, а цяпер ужо нават і спяваць? Я не знаю, у меня нет такого ответа, потому что на самом деле призывать их куда-то там на какие-то подвиги, там, или давайте все забьем и будем там вопреки всему, то есть тут тяжело говорить за людей, которые находятся там, в этом плену, и которым все забаронена, ну, то есть я могу только сказать, что крепитесь, ребята, ну, дай бог вам это самое, выдержать этот ціск и да хуткай сустрэчы в вольнай Беларуси.